У эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». Нічога лішняга, толькі галоўнае мы падводзім вынікі адыходзячага тыдня. Сёння нядзеля, 20 лістапада. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Дзень работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці. Сёлета ў вобласці ён праходзіць пад знакам стварэння новых інтэграваных структур холдынгаў АПК. Міжнародны форум інавацыйнага прадпрымальніцтва вопытам у развіцці бізнесу і ўкраненні новых тэхналогій падзяліліся ў Віцебску прадпрымальнікі з усяго свету. Новая школа ў Новаполацку, будынак разлічаны амаль на 300 школьнікаў, залы для заняткаў харэаграфіяй і спевамі, кабінеты працоўнага навучання, басейн і сучасны медыцынскі блок. Засвяціся на дарозе. У Віцебску для школьнікаў правялі дыскатэку з флікерамі. Ініцыятарам незвычайнага флэшмобу стала дзяржаўтаінспекцыя. Бенефіс у ляльцы. Мастацкі кіраўнік тэатра Віктор Клімчук адзначыў 70-гадовы юбілей. Колькасць яго пастановак для дзяцей і дарослых таксама лічыцца дзесяткамі. Павысіць эфектыўнасць вытворчасці сельскагаспадарчай галіны і забяспечыць фінансавую стабільнасць прадпрыемстваў. Такая задача стаіць перад аграрыямі краіны. В Віцебскай вобласці для яе вырашэння пачалі ствараць новую для Беларусі форму аграпрамысловых аб'яднанняў – інтэграваныя структуры. Напярэдадні прафесійнага свята Дня работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці, які адзначаецца сёння, нашы карэспандэнты пабывалі ў Міёрскім раёне і пацікавіліся, як такая інтэграцыя дапамагае аграрыям паспяхова канкурыраваць і вырашаць надзённыя праблемы вёскі. Галоўны тэхнолог Міёрскага мясакамбіната Андрей Завадскі дэманструе навінкі. У асартыменце прадукцыі каля 200 відаў вырабаў. Летась на прадпрыемстве адкрылі новы халадзільнік магутнасцю 500 тонн. Па сутнасці, гэта цэлы комплекс для замарозкі і захоўвання прадукцыі. Любая функцыя задаецца на адлегласці адным толькі націскам на сэнсарную панель. Здесь у нас пульт управления всего компрессорного цеха и всего холодильника. Оборудование все новое, немецкое, все полностью автоматизировано. Паспяхова канкурыраваць, на думку спецыялістаў, дапаможа і ўступленне прадпрыемстваў у АПК «Холдынг». Такіх інтэгрыраваных структур у вобласці створана 4. Сюды ўваходзяць перапрацоўчыя прадпрыемствы, хлебакамбінаты, гаспадаркі. А гэта каля 300 тысяч гектараў сельгасугоддзяў і амаль столькі ж пашы. У гаспадарцы Цітова ўжо адчуваюць станоўчыя вынікі такой інтэграцыі. Уступленне ў АПК «Холдынг» дапамагло вырашыць адразу некалькі праблем. Нас обеспечили всеми комбикормами по технологии, начиная от КР-единицы и заканчивая КР-61, это с высоким протеином для высокопродуктивных коров, что не имеют наши хозяйства вообще в районе, то, что имеем мы. На прадпрыемствах, якія ўваходзяць у інтэгрыраваныя структуры, створана адзіная сістэма кіравання. Спецыялісты заўважаюць, што гэта паступова дазваляе зніжаць сабе кошт тавараў, а значыць, выгаду адчуе і звычайны пакупнік. Начиная с сельского хозяйства, с поля, с мяса, с молока и приходим к готовому продукту. То есть в этом холдинге, получается, есть кому кормить, есть кому растить, есть кому перерабатывать, есть кому продавать. Поэтому замкнутая цепочка, применение НДС на каждом из этапов выращивания, откорма, продажи, реализации. То есть позволит снизить себестоимость продукции. У правільнасці абранага шляху упэўнена і кіраўніцтва вобласці. Зараз до 20% ялавічыны вырабляецца ў холдынгах, а свініны каля 140% ад агульнага аб'ёму. Упэўнены, што ў далейшым холдынгі апраўдаюць сябе. Сегодня мы рассматриваем вопрос с Банком развития о строительстве свиноводческих комплексов, о строительстве комплекса по выращиванию и откорму крупнорогатого скота. Но самый главный вопрос у нас сегодня рассматривается с Банком развития о строительстве новых молочнотоварных комплексов. Зараз у агрохолдынгах атрымліваюць трэць валавой прадукцыі в области. У бліжэйшыя 3 гады гэтую лічбу плануюць павялічыць удвая. Інна Кірыенкова, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны, Міёрскі раён. Напярэдадні прафесійнага свята працаўнікоў вёскі ў Віцебскім аблвыканкаме падводзілі вынікі працы на льняным поле і ушаноўвалі лепшых ільнаводаў. Сёлета ў вобласці самая вялікая ўраджайнасць паўночнага шоўку за апошнія гады – амаль 11 цэнтнераў з гектара. Усяго нарыхтавана больш за 40 тысяч тонн сыравіны, а валавы збор ільнотрасты амаль на чвэрць перавысіў леташні. На ўрачыстай цырымоніі віншавання ільнаводаў пабывала Настасья Броўка.
Высокі лён, высокія ўзнагароды. У Віцебскай вобласці аднавілі традыцыю ушаноўвання льнаводаў. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў павіншаваў аграрыю з іх перамогамі. Лепшым уручыў граматы і прэміі. Кіраўнік вобласці адзначыў, што яны добра папрацавалі. У гэтым годзе валавы збор ільнотрасты амаль на чвэрць перавысіў леташні. Лён вельмі складаная ў апрацоўцы культура, а каб дамагчыся годных вынікаў, трэба прыкласці істотныя намаганні. Делаем все вовремя. Вносить глифосаты, вносить удобрения, подкормки. Ведь лен, чтобы его хорошо вырасти, к нему надо обратиться 23 раза. А это немало, так сказать, что поклонов таких сделать. За счет чего достигли? За счет многих факторов. Первое, конечно, это все-таки материально-техническое обеспечение очень хорошее. Второе, это вопросы организации. Третье, это учеба кадров. Четвертое, организация труда. Ставку сделали на хорошие семена высоких репродукций. Стаўка на лён. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў акрэсліў стратэгію развіцця льнаводчай галіны рэгіёну. Максімальна забяспечваць сыравінай аршанскі льнокамбінат і дамагчыся рэнтабельнай працы ўсіх ільназаводаў. Ён перакананы, што ўвесь цыкл вытворчасці, перапрацоўкі і продажу лёну павінен быць аб'яднаны ў одну структуру. Чтобы гарантия была того, что будет качественное сырье, рано или поздно это должна быть единая структура. От поля до реализации товара. Перераспределяя прибыль на село, изначально получая высококачественное сырье с минимальными затратами. Вот здесь будет криться себестоимость. Здесь на снижении затрат мы найдем снижение себестоимости в конечной продукции. У Віцебскай вобласці ў гэтым годзе лён вырошчваецца на плошчы амаль 13 тысяч гектараў. Толькі ў нашым рэгіёне выпрацоўваецца трэць усяго аб'ёму беларускага паўночнага шоўку. Таксама ў вобласці найбольшая ў краіне колькасць ільназаводаў ільнасейных гаспадарак. Дзейнічае інстытут лёну. Настасья Броўка, Леонид Табола, навіны Віцебск. Напярэдадні свайго прафесійнага свята Дня работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай вытворчасці віцебскія прадпрыемствы прынялі ўдзел у 22-й міжнароднай спецыялізаванай аптовай выставе кірмашы «Продэкспа-2016». Яны прадэманстравалі новую прадукцыю, атрымалі ўзнагароды і знайшлі новых партнёраў. Наш корэспандэнт Юлія Локцева накіравалася за імі ў сталіцу і падрыхтавала цэлую серыю матэрыялаў пра дасягненні прыдзвінскіх прамыслоўцаў. Верхнедвинский маслосырзавод. Первое место за сыр «Монарх». Мы поздравляем Верхнедвинск. Первое место в народном конкурсе дегустации «Чемпион вкуса» для Верхнедвинского маслосырзавода – еще одна награда в копилку предприятия. Получил ее сыр «Монарх». Представитель элитной группы сыров торговой марки «Ян Сыродел». Элитные сыры, не уступающие импортным, технологи создают уже несколько лет. Белорусские Маздам и Пармезан уже нашли своего покупателя в нашей стране и за рубежом. На Продэкспо-2016 верхнедвинские сыроделы впервые представили новинку – пармезан выдержанный. Срок созревания – год. Для сложного в нарезке сыра производитель выбрал колотую форму и удобную вакуумную упаковку. Это элитная продукция. На данный момент в Республике Беларусь больше никто не производит такую продукцию. В настоящий момент пармезан выдержанный импортируется в нашу страну из Литвы. По оценкам гурманов, верхнедвинский пармезан выдержанный литовским сырам не уступает. Владелица магазина в Минске Ольга Баранова уверена, этот продукт покупателям придется по вкусу. Вкус насыщенный, очень богатый, сливочный. Очень вкусно. Ну, сейчас я так думаю, что будем заключать договор на поставку к нам в Минск. Для Верхнедвинского маслосырзавода участие в главной продовольственной выставке страны помогает найти новых партнеров и обсудить новые проекты с покупателями, а также услышать из первых уст мнение потребителей о своей продукции. Мы встречаемся с нашими партнерами, обсуждаем какие-то нюансы, там, например, что сейчас очень касается логистики, потому что сети достаточно много торговых объектов расположены в разных регионах. Поэтому, вот, например, вопрос логистики, он является на данный момент ведущим. Верхнедвинский маслосырзавод выпускает более 25 наименований сыров и является ведущим производителем сыров сычужных твердых в нашей стране. Предприятие успешно экспортирует продукцию в Россию и обеспечивает сырами отечественный рынок.
Практически, наверное, 95% экспорта продукции приходится на рынок Российской Федерации. Но, как производители, мы не забываем и рынок Республики Беларусь. На данный момент мы работаем со всеми ведущими торговыми сетями республики, представлены в каждой области Республики Беларусь. 2016 год для Верхнедвинского маслосырзавода стал финансово успешным. В следующем году предприятие намерено увеличить производственные мощности почти на 40%. Уже в январе 2017-го здесь установят новый сыроизготовитель. Мы сможем с января месяца перерабатывать не 180 тонн молока, как перерабатывали раньше, а уже 250. Соответственно, увеличатся объемы переработки, выпуска продукции. Мы сможем внедрить какие-то новые виды. Так что на 23-й международной специализированной оптовой выставке ярмарки «Продэкспо-2017» Ян Сырадел представит очередные новинки. Одно гран-пры и адразу два першыя месцы заваяваў пастаўскі малочны завод у конкурсе «Чэмпіён смаку» на 22-й международной спецыялізаванай выставе кірмашы «Продэкспо-2016». За што спажыўцы цэняць гандлёвую марку «Паставы гарадок», якія навінкі выпусціла прадпрыемства ў 2016 годзе і як яно знаходзіць новых пакупнікоў у наступным матэрыяле. Каля выставачнага стэнда пастаўскага малочнага завода на «Продэкспо-2016» сапраўдны ажыятаж. Паспрабаваць прадукцыю з прыгожага гарадка спяшаюцца і звычайныя пакупнікі, і калегі, і патэнцыйныя партнёры. Апошнія адразу ж пачынаюць абмяркоўваць дзелавыя пытанні, а пакупнікі просяць пастаўляць больш пастаўскай малочнай прадукцыі ў сталічныя магазины. Вкусные и сыры. И сыр вкусный. Только желание, чтобы оно было на прилавках наших потребителей. Я сметану «Поставы городок» беру всегда 26%. Ложка стоит. Вкус замечательный. Очень хороший. Просто очень. Первых дней ем поставской все. Все, настолько мне нравится. Нет вопроса. Понравился сыр Вильна. Такой хороший, резко выраженный вкус. Очень вкусный. Спасибо. Сыр Вільня – навінка ад гандлёвай маркі «Паставы гарадок», распрацаваная для сапраўдных гурманаў. Сыр с более длительным сроком созревания, до 6 месяцев. Созревание его происходит в латексном покрытии, то есть сыр чем-то напоминает гран-падано, либо итальянский пармезан. На народны конкурс дэгустацыю «Чэмпіён смаку» ў гэтым годзе пастаўскі завод выставіў 5 найменняў сваёй прадукцыі і ўжо ў першы дзень атрымаў узнагароды. Взяли одно гран-при, это молоко топленое. Вот второе место взяло молоко жирностью 3,8%. Усяго па выніках конкурсу ў паставы адправіліся адразу 3 дыпломы за першае месца. Іх заваявалі малако топленае, сыр Вільня і смятана тлустасцю 26%. Але не толькі дзеля новых перамог пастаўскі малочны завод штогод удзельнічае ў галоўнай харчовай выставе краіны. Для прадпрыемства гэта рэальная магчымасць знайсці новыя рынкі збыту. Ранее мы здесь искали больше поставщиков по Республике Беларусь, пока мы были, так сказать, несерьезными игроками на рынке Российской Федерации по сырам. На сегодняшний день мы ищем также и новых покупателей на рынке Российской Федерации по такой позиции, как сыр, масло. На сегодняшний день основные покупатели по сырам – это российская сеть «Тандер». Немножко продаем, значит, в Екатеринбург. Но есть ряд других покупателей на рынках Российской Федерации. Они как бы более мелкие, но от них как бы мы не собираемся отказывать. Сучасны пераабсталяваны пастаўскі малочны завод сёння цвёрда стаіць на нагах. Паспяхова вырашае нават набалелую для малочных прадпрыемстваў рэгіёну праблему сыравіны для вытворчасці. Учитывая то, что как бы у нас относительно неплохое финансовое положение, летом с сырьем у нас проблем не было практически никаких. На сегодняшний день, учитывая то, что наблюдается падение молока, значит, производство молока, конечно, с сырьем проблемы есть, но мы пытаемся их решать, и практически успешно решаем. Гэта значыць, што на паліцах крамаў прадуктаў пад ужо народнай маркай «Паставы гарадок» будзе дастаткова, а тэхнолагі прадпрыемства ў хуткім часе прадставяць чарговыя навінкі. Талачынскі кансервавы завод на выставе знаёміў спажыўцоў з новымі відамі натуральных сокаў і шукаў інвестараў для будаўніцтва вытворчасці бульбы-фры. Як прадпрыемства развівае перапрацоўку ўласнай сыравіны, павялічвае экспарт і ці будуць гэтай зімой на прылаўках беларускіх магазинаў талачынскія яблыкі і грушы, даведалася наша здымачная група.
На главную продовольственную выставку страны Толочинский консервный завод привез свежеприготовленные соки из яблок, черной смородины и черноплодной рябины урожая этого года. Соки прямого отжима «Фрута Круто» – новое производство, запущенное в начале 2016 года. Как только открылась выставка, к нам начало подходить очень много людей. Пробуют, покупают, людям очень нравится, все хвалят и уносят с собой. Главное достоинство толочинского сока – его натуральность. В приготовлении используются только ягоды и яблоки из собственного сада. Необыкновенный вкус, волшебный вкус, просто замечательный. Очень тонкое сочетание яблока, черноплодной рябины. Толочинский сок «Фрута Круто» уже появился на полках магазинов Витебской области. Цена невысокая – около 1,5 рублей. Директор Толочинского консервного завода признался, что такая низкая цена для натуральных и качественных напитков часто вызывает удивление покупателей. При всей высокой качестве она все равно остается очень низкой себестоимости, потому что это собственный сад, это одно. А второе, что, конечно, бы работы в нескольких процентах рентабельности, это 3-5%. Российский покупатель в качестве толочинских продуктов тоже не сомневается. Именно на Российскую Федерацию приходится основная часть экспорта. Как расширяем рынки, они сами нас приглашают. Конечно же, прежде всего, это наша Витебщина приобретение. Конечно, это Белкопсоюз, он большой удельный вес занимает. Ну и, конечно, Российская Федерация, она берет весь спектр нашей продукции. Россия в прошлом году 1000 дал, закупила. В этом году 200 тысяч уже подписано только с одной фирмой. В России уже отгружено более 1000 тонн яблок и груш нового урожая. В этом году во фруктохранилище завода заложено около 5000 тонн яблок, груш и ягод. Предприятие готово поставить полюбившиеся покупателям толочинские яблоки в белорусские магазины и ждет заявок от торговых сетей. Внутренний рынок, он не открыт еще. Очень мало заявок. Мы не можем торговле навязывать свою продукцию. Конечно, население само спрашивает. Поэтому участие в такой масштабной выставке, как Продэкспо, отличная возможность встретиться с представителями белорусских торговых сетей и продемонстрировать высокое качество своей продукции. Также Толочинский консервный завод продолжает поиск инвесторов для создания нового производства картофеля фри. Это тема, которая сегодня в Беларуси практически отсутствует. Но, конечно, партнеры необходимы, потому что источники финансирования – это самое главное в этом проекте. Сегодня предприятие активно развивает перерабатывающую сферу, чтобы получать как можно больше готовой продукции из собственного сырья и гарантировать покупателю высокое качество при низких ценах. Працягваецца стварэнне аршанскай інтэграванай структуры. Яна павінна аб'яднаць 4 перапрацоўчыя і 10 сельскагаспадарчых прадпрыемстваў рэгіёну. На галоўнай харчовай выставе краіны Продэкспо 2016 аршанскі малаказавод, сырзавод, мясакансервавы завод і камбінат хлебапрадуктаў выступілі ўжо як адзіная структура. Падчас выставы наша здымачная група сустрэлася з кіраўніком галоўнога прадпрыемства аршанскага камбінату хлебапрадуктаў і даведалася про реорганизацию и выпуск новых видов продукции. Аршанскі камбінат хлебапрадуктаў – адзін з буйных вытворцаў камбікармоў, жытняй мукі і мясной прадукцыі ў Беларусі. Менавіта ён стане ядром будучай структуры, якая аб'яднае вытворчасць, перапрацоўку і гандлёвую сетку. Працэс рэарганізацыі зараз у самым разгары. Аднак гэта не перашкодзіла прадпрыемству ў гэтым годзе асвоіць і прадставіць на галоўнай харчовай выставе Беларусі новыя віды прадукцыі. Гэта вялінда, каўбасы, некалькі відаў бекону і шашлыка. Мы разработали на данной выставке порядка 15 видов новой продукции, все ее опробовали, и отзывы, конечно, только положительные, и просят, чтобы мы почаще поставляли в торговые сети города Минска. Пошук новых партнёраў для аршанскага камбіната хлебапрадуктаў сёння задача нумар 1. Прадпрыемства будзе ўзначальваць буйную структуру з вялізнымі аб'ёмамі вытворчасці і перапрацоўкі. Адзінай юрыдычнай асобай усе подразделения станут уже до конца 2017 года. Цель создания этой интегрированной структуры не только, как сказать, дешевую и качественную продукцию создать, ну и продать же надо эту продукцию. Стоит задача завоевания рынков не только внутри Беларуси, в том числе и за пределами. Для рэалізацыі фірмовай прадукцыі ўнутры краіны створана ўласная сетка «Орис», якая налічвае 50 гандлёвых аб'ектаў. Плануецца, што крамы «Орис» будуць адчыняцца па ўсёй краіне.
У будучым аб'яднанаму прадпрыемству давядзецца вырашыць няпростую задачу – стварыць адзіную для ўсіх філіялаў гандлёвую марку і не страціць пры гэтым таго пакупніка, які ёсць сёння ў кожнага паасобку. Конечно, не хочется потерять те торговые марки, которые раскручены, которые знают Белоруссии, России и других странах, ну, такие как, например, Baby Hit или консервы гостовские, которые знают. Цель объединить все это, создать общую торговую марку и на будущем выступить под одной торговой маркой и большим ассортиментом. Создание этой интегрированной структуры две направления. Во-первых, цена, которая была она конкурентоспособной на рынке, на белорусском и российском. И, конечно же, качество, чтобы узнали бренд, чтобы люди покупали. Мяркуючы па актыўнасці і цікавасці наведвальнікаў і ўдзельнікаў Продэкспа 2016 да ўсіх аршанскіх вытворцаў, новаму бренду забяспечаны поспех. Орша-сырзавод вярнуўся да выпуску шчарбетаў і пашырае лінейку плаўленых сыроў у палістырольных стаканчыках. Новыя віды прадукцыі прадпрыемства прэзентавала на Продэкспа 2016. Орша-сырзавод – лидер в производстве плавленных сыров в Беларуси. Сегодня предприятие выпускает более 100 наименований этой продукции в брикетах, слайсах, полистирольных стаканчиках, а также копчено-колбасных сыров. В этом году аршанские мастера отправились на главную продовольственную выставку страны с новинками. Это сыры плавленые в полистирольных стаканчиках объемом 170 граммов, со вкусами грибов, чеснока и трав, паприки и лосося. Эту линеечку мы собираемся продолжать и дальше, вводить новые вкусы. И вот на этой выставке мы хотели бы посмотреть, как реагирует покупатель на эти новые виды. И вот видим, что покупатель доволен. Вкусы новые нравятся, особенно полюбились грибы и чеснок и травы, такие наполнители. Помимо сыров под торговой маркой «Сырный двор», предприятие выпускает мороженое под торговой маркой «Сказка в ладошке». Любимое многими лакомство уже становилось призером народного конкурса дегустации «Чемпион вкуса» на Продэкспо. В этом году Аршанский сырзавод вывел новую линейку щербетов и представил ее потребителю в Минске. Щербеты мы производим с натуральными пюре, натуральными наполнителями, соком натуральным. И пробуем представить его вот покупателям. Щербет людям очень нравится. Вы можете видеть, как активно люди пробуют его на стенде. И я думаю, что эти новые виды продукции найдут своего покупателя на нашем рынке. Щербет – это хорошо забытое старое. Предприятие производило мороженое в 80-х годах. Мы решили вернуться все к самому лучшему, что когда-либо было произведено на данном предприятии. Традиционные рецепты и строгое соблюдение классической технологии помогли сделать имя обеим торговым маркам Орша-сырзавода. Сегодня продукцию предприятия знают и в стране, и за рубежом. И завод продолжает искать новых партнеров. Тяжело с Минским регионом, с Минском. Вот, наверное, поэтому мы здесь и присутствуем, чтобы наше мороженое появилось на полках Минской области. С экспортом же все наоборот. Российскому покупателю аршанское мороженое угодило и ценой, и качеством. А вот наши плавленые сыры для соседей – продукт хоть и качественный, но дорогой. В этом году мы достаточно увеличили объем по поставкам в Ленинградскую область, Санкт-Петербург, Псков и Смоленск. На Продэкспо 2016 предприятие выступило уже как филиал Аршанской интегрированной структуры. К концу этого года Орша-сырзавод, как и еще 4 перерабатывающих предприятия, станут единым целым. Новые продукты з мяса індычкі, смачныя кашы з мясам і натуральнае дзіцячае харчаванне. Усё гэта прадставіў аршанскі кансервавы камбінат на выставе кірмашы. Стильная упаковка и название «Индюша», которое легко запомнить. Именно в таком виде вышла на рынок новая продукция Аршанского мясоконсервного комбината. Линейка колбас из мяса индейки – товар на рынке востребованный, но редкий. И аршанская продукция своего покупателя уже находит. Дважды уже поставляли колбасную продукцию из мяса индейки в город Москва. Сейчас ведем переговоры с Питером. Тоже есть заинтересованность. Отправляли на эти выходные на дегустацию своих специалистов. В принципе, понравилось. Я думаю, перспективы большие есть. Опыт аршанцев в производстве мясной продукции, современное оборудование и строгое соблюдение технологий обеспечивает высокое качество этой новинки. Индейку для своих колбас комбинат закупает на Городокской птицефабрике. Своя сырьевая база Городокская птицефабрика. Наша неплохая индейка у них получается.
по привесам, хорошее по качеству мяса. Аршанский мясоконсервный комбинат воспользовался возможностями главной продовольственной выставки Беларуси, чтобы представить новую торговую марку «Индюша» отечественным торговым сетям. Но это не единственный бренд аршанских мясопереработчиков. Предприятия знают в первую очередь как главного отечественного производителя детского питания. Его выпуском комбинат занимается уже более 35 лет. Взрослым предприятие предлагает линейку мясных консервов и каш. Сегодня комбинат активно развивает новое направление в переработке. Запустили новый вид продукции – говядина охлажденная с длительными сроками реализации. Вакуум на сегодняшний день это 16 суток, но подали документы на 45 суток. Увеличить срок реализации. Эту охлажденную говядину мы уже поставляем в Российскую Федерацию, город Питер. Нарастили поставку до 2 тонн в неделю. В вакууме сеть ресторанов берет эту продукцию, даже сказала по качеству, ваша продукция лучше Мираторга. Ну, мы используем только хорошее сырье, мясо молодых бычков. На Продэкспо 2016 Аршанский мясоконсервный комбинат дал возможность партнерам и потребителям оценить свои новинки на вкус, а также провел переговоры, которые позволят расширить географию поставок. Многим хочется увидеть все-таки вживую, потрогать, попробовать, продегустировать. На сегодняшний день здесь жду на переговоры 2 организации, одна из которых это Республика Крым. Раньше на полуостров Крым отправляли детские консервы. На предприятии уверены, что новая продукция также будет востребована жителями полуострова. Отечественным же покупателям аршанские мастера рекомендуют искать новинки на полках крупных торговых сетей и в магазинах фирменной торговли своего холдинга «Орис». Аршанскі малочны камбінат распачаў выпуск новых відаў малочных прадуктаў, у тым ліку абястлушчанага і безлактознага малака. Навінкі адразу накіравалі на экспорт. Беларускія спажыўцы пазнаёміліся з імі падчас выставы кірмашу Продэкспо 2016 у Мінску. Наведвальнікаў і ўдзельнікаў Продэкспо 2016 Аршанскі малочны завод частаваў гарачымі блінамі на аршанскім малацэ і сваёй прадукцыяй. Яе прадпрыемства выпускае пад гандлёвымі маркамі «Дзедаў гарлачык» і «Знатны сырадзел». Штогод аршанцы прадстаўляюць амаль увесь асартымент пакупнікам і партнёрам на галоўнай харчовай выставе Беларусі. Огромное спасибо, хотелось бы сказать, организаторам выставки за представленную возможность пообщаться непосредственно с нашим покупателем, рассказать о всех полезных свойствах, о наших продуктах. Ну, конечно, девиз нашего комбината – это высокое качество, современные технологии, забота о вашем здоровье – это наша основа. Прадуктаў для здаровага харчавання Аршанскі малочны завод выпускае сапраўды шмат. Распачало прадпрыемства і выпуск рэдкіх, але запатрабаваных малочных тавараў. Мы выпускаем сырок 1% в бельгийской глазури. Очень пользуется спросом, интересный продукт, что-то вроде линии фитнес. Также в линейке представлено безлактозное молоко, которое используется в пищу людям, у которых есть непереносимость лактозы, то есть не расщепляется белок. Выпускаем молоко обезжиренное, жидкое, тоже пользуется спросом. Ну и основная, конечно, позиция – это молоко 3,2 и молоко 3,4. 80% продукции прадпрыемства сегодня отправляется на экспорт, и география поставок будет пошираться. 98% экспортируемой продукции идет нашему соседу, Российская Федерация. Также экспорт осуществляется в дальнее зарубежье. Среди наших контрагентов есть партнеры из США, из Польши, Германия, Нидерланды. То есть мы поставляем продукцию напрямую туда. Но это продукция для технических нужд. То есть пищевая продукция у нас основной рынок сбыта – это Российская Федерация. Якость аршанской молочной продукции подтверждают и партнеры, и споживцы, и журы многих харчовых конкурсов и выстав. Натуральные и смачные молочные продукты под гандлёвыми марками «Дзедаў гарлачык» и «Знатны сырадзел» на айчынным рынку прадстаўлены пакуль не так широко. Однако предприемство готово это пытание вырашить. Наше предприятие более экспортоориентируемое, скажем так, но белорусский рынок мы где-то в основном закрываем свой регион местный, это Витебская область, но сейчас стремимся выйти на новые рынки, то есть относительно для нас новый это Минский регион, расширить свои продажи и в целом по Республике Беларусь. До таго ж з наступнага года афіцыйна завод будзе часткай аршанскай інтэгрыраванай структуры з уласнай гандлёвай сеткай «Орис», развіваць якую плануюць таксама па ўсёй Беларусі. Інвестыцыі ў інавацыі. У Віцебску на гэтым тыдні ладзіўся другі міжнародны форум інавацыйнага прадпрымальніцтва ад малога да вялікага. Конкурс моладзевых стартапаў аб'яднаў праекты пачынаючых бізнесменаў з усёй вобласці. Ацаніць крэатыў прыехалі дзелавыя людзі з Беларусі, Расіі, Польшчы, Латвіі, Літвы і Кітая. Якія ідэі зацікавілі бізнесменаў, ведаюць нашы карэспандэнты.
Инновацыйная пляцоўка для дыялогу і магчымасць прааналізаваць патрабаванні рынку. Міжнародны форум ад малога да вялікага ў Віцебску праводзіцца другі раз. У дзелавой праграме выставы, конкурс сучасных распрацовак і канструкцыйныя прапановы аб эфектыўных метадах прыцягнення інвестыцый. Инновацыйное мысленне и стратегия поспеху вопытам у развіцці бізнесу і укараненні новых тэхналогій дзеляцца прадпрымальнікі з усяго свету. Вядомыя банкіры і інвестары ацэньваюць праекты форуму і разважаюць аб іх будучыні. Тэхналагічнае развіццё патрэба часу. Хто не паспявае за інавацыямі, таму не знайсці сваю нішу на рынку. Мы ўжо пачалі супрацоўнічаць з Віцебскім медыцынскім універсітэтам. У іх сучасных лабараторыях мы даследуем нашу прадукцыю. Мы жадаем працягваць гэтае супрацоўніцтва. Інавацыйныя распрацоўкі сёння вельмі важныя. І тут на форуме іх вельмі шмат. Я думаю, што мы абавязкова знойдзем праекты, якія могуць нас зацікавіць. Цэнтральная падзея Віцебскага форуму – конкурс бізнес-праектаў маладых прадпрымальнікаў. Аўтарам ідэй ад 16 до 26. Кожны з 30 інавацыйных стартапаў прайшоў строгі рэгіянальны адбор. Ацэньваліся навізна, арыгінальнасць і наяўнасць IT-кампанентаў, сферы ўвасаблення крэатыву ад медыцыны і экалогіі да культуры і адукацыі. Очень много талантливой молодежи. Ярко видно, что часть из них это очень умные дети. Программирование, моделирование, робототехника. И вторая половина также талантлива в плане составления бизнеса. Это ярко вот мы хотели сегодня продемонстрировать. Знаний уже экономики в их 19 лет, они понимают, как строить бизнес. Цікавых інавацый шмат, магчымасці для вытворчасці бязмежныя. Далей аб конкурсе маладых інаватараў моя калега Інна Кір'енкова. Сапраўды, сёлета ўпершыню ў рамках другога міжнароднага інавацыйнага форума ладзіўся фестываль «Малады прадпрымальнік». Больш за 10 праектаў было заяўлена ў конкурсе «Праект без межаў». Новаторство ідэі, крэатыўнае мысленне, творчы падыход – галоўныя крытэрыі, якія ўлічваліся пры падвядзенні вынікаў конкурсу. У выніку 10 лепшых праектаў былі адзначаны дыпломамі і каштоўнымі падарункамі. Кожны прадстаўлены праект унікальны ў сваім родзе. Сама ідэя ўжо заслугоўвае ўвагі, не гаворачы пра яе ўвасабленне. Выкарыстанне сучасных IT-тэхналогій адкрывае маладым і крэатыўным шырокія магчымасці для рэалізацыі задумы. І гэта не можа ні ўражваць, ні здзіўляць. Журы вырашыла адзначыць кожнага ўдзельніка, усіх 10 фіналістаў конкурсу. Мы пытались никого не обидеть, и очень жалко, что существует 3 места, потому что им каждому надо было давать первое, второе, либо третье место. Они все имеют уникальное значение, эти проекты. И вообще просто само поколение нашей молодежи, оно безграничные возможности имеет, потому что у них склад ума на порядок отличается от нашего поколения. Як павялічыць маркетынгавы патэнцыял беларускіх прадпрыемстваў, з такой ідэяй выступіў малады прадпрымальнік Яўген Іваноў. Ён стварыў інтэрактыўнае 3D-мадэляванне для прамысловасці і будаўнічых арганізацый. Праграма паказвае складаныя аб'екты ў віртуальнай рэальнасці, што вельмі зручна падчас правядзення прэзентацый і выстаў. Данную технологию мы разработали полгода назад для компании «Полимер Конструкция». Была поставлена задача не ввести никакого железа абсолютно на выставку, для того, чтобы удешевить выставку и сделать ее более презентабельной, чтобы можно было показать вживьем объекты, которые построены в разных городах мира. Для большасці маладых лаўрэатаў падобная бізнес-пляцоўка стане стартавай на шляху і далейшай прафесійнай дзейнасці. Дарэчы, узрост конкурсантаў ад 18 до 23 гадоў. Решили посетить пиццерию, ну и все, как обычно, начали играть в телефоны, в разные игры. Ну и тут у нас пришла идея, почему бы нам не придумать что-то общее, как бы совместить и пиццерию, и игры. Таких аналогов в Беларуси нет, мы создали первые столы интерактивные. Таких больше в Беларуси нет, и как бы молодежь, и все дети, семьи с детьми, они все к нам будут приходить, потому что это очень здорово, весело. І вкусно. Ідэі і задумы маладых вундеркіндаў падтрымалі дасведчаныя бізнесмены і эксперты. І цяпер іх задача дапамагчы пачынаючым прадпрымальнікам знайсці і рэалізаваць сябе на бізнес-арэне. Мы хотели бы со следующего года предложить в нашей области развить проект по работе с талантливой молодежью, который будет базироваться на объявлении конкурса, на проекты, которые могут
в дальнейшем иметь возможность коммерциализироваться, то есть рассчитанный на какую-то конкретную сферу экономики, и на базе наших 4 высших учебных заведений позволять оценивать проекты и выбирать лучшие. У распрацоўках пачынаючых прадпрымальнікаў зацікаўлены перш за ўсё айчынныя вытворцы. Выкарыстанне інавацый і стварэнне канкурэнтаздольнай прадукцыі адкрывае шырокія перспектывы для налажвання супрацоўніцтва з дзелавымі коламі іншых краін. А гэта прыцягненне інвестыцый у эканоміку краіны. Інна Кірыенкова, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Больш за 20 інавацыйных праектаў прадставілі навучэнцы і студэнты горада Віцебска на гарадскі этап рэспубліканскага моладзевага конкурсу «100 ідэй для Беларусі». Юныя рацыяналізатары і вынаходнікі актыўна дзяліліся сваімі наватарскімі ідэямі, разам са спецыялістамі абмяркоўвалі іх прымяненне на практыцы. Ацэнку праектам дало кампетэнтнае журы, у складзе якога прадстаўнікі органаў дзяржаўнага кіравання, бізнесу, навуковай і педагагічнай суполкі. Абавязкова ўлічвалася навізна ідэі, інавацыйнай накіраванасць і практычны інтарэс для сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны. Я представляю систему автоматизированного тестирования Quizmaster. Я ее разрабатывал с 3-го курса, сейчас я учусь на 4-м курсе. Я, в принципе, рассчитываю ее выпустить уже в мае 2017 года. Эта система предназначена для преподавателей и для учебных учреждений образования. Учащиеся сами создают стенды, по которым можно понять, как экономить не только в колледже, но и в быту. То есть это важно очень, да? И мы несем это через, конечно же, свой сайт, создадим будущее вместе. Все наши материалы учащихся, методические разработки наших преподавателей размещены на этом сайте. Поэтому, конечно же, очень важно для населения знакомиться с этим, каким образом можно сэкономить свои деньги. Па выніках гарадскога этапу конкурсу 3 праекты адзначаны грашовымі прэміямі. Гэта сонечны калектар сярэдняй школы нумар 35, бібліятэка параўнання 3D-мадэляў Віцебскага політэхнічнага каледжа і прыстасаванне актыўнай УФО-фільтрацыі паветра Віцебскага медуніверсітэта. Усяго 10 праектаў абраны на абласны этап конкурсу «100 ідэй для Беларусі». Ён адбудзецца 30 лістапада. Новая пачатковая школа адкрылася ў Наваполацку. Веды тут будуць атрымліваць больш за 200 школьнікаў. Акрамя навучальных класаў абсталявана зала для харэаграфіі і спеваў, кабінеты працоўнага навучання, а таксама спецыяльныя зоны для работы дэфектолага, сацыяльнага педагога і псіхолага. Новая школа – частка вучэбна-педагагічнага комплексу, у які таксама ўваходзяць яслі і дзіцячы сад. Новая чвэрць у новай школе. Вучні пачатковых класаў гімназіі нумар 1 Наваполацка святкуюць наваселле. Камп'ютарныя спецыялізаваныя навучальныя класы, адаптаваныя кабінеты для груп падоўжанага дня. А каб адаптацыя да навучальнага працэсу прайшла хутка і незаўважна, спецыяльна для першаклашак тут пастараліся стварыць звыклыя для іх умовы дзіцячага сада. У новым будынку больш за 10 класаў на амаль 300 школьнікаў. Ёсць нават асобныя залы для заняткаў харэаграфіі і спевамі, басейн и сучасный медицинский блок. У дворы новая спортивная пляцовка. Яркое событие, это замечательный праздник. Я уверен, что здесь созданы все возможные условия для гармоничного, всестороннего развития наших детей, созданы условия для преподавателей, чтобы добиваться успехов в своей деятельности. Детям очень понравилась школа, дети в полном восторге, все новое, все интересное. Вот, родители тоже довольны, благодарят за новую школу. 12 педагогов работает с нашими детками. У новом мікрараёне Наваполацка месца ў садках і школах не хапае. Таму адкрыцця новага комплексу чакалі даўно. Тым больш, што яго будаўніцтва пачалося яшчэ ў 2008 годзе. Новая школа і дзіцячы сад ужо прынялі больш за 500 дзяцей. Это, наверное, одно из лучших учреждений не только в Витебской области, но и в Республике Беларусь. Конечно, открывать такие учреждения всегда очень приятно, потому что это инвестиции в будущее. И самое главное, что может делать государство, это вкладывать в своих детей. Глядя в глаза детей, я сегодня очень, скажем так, внимательно смотрел и с ними общался. Но детей не обманешь.
Но в таких шикарных условиях, конечно, только мечтать приходится. Вот, допустим, мы не мечтали о таком. Шикарные условия для детей. Я считаю, что город достоин такой школы, долгожданной школы. Город, слава богу, растет. У будаўніцтва новай школы інвестировали амаль 13 мільёнаў беларускіх рублёў. У асноўным гэта сродкі гарадскога бюджэту, часткова бюджэту вобласці. Настасья Броўка, Сергей Пальцаў, навіны Новополоцк. Старшынёй Віцебскай абласной арганізацыі грамадскага аб'яднання «Беларускі саюз жанчын» абрана Галіна Жаланова. Справаздачная выбарчая канферэнцыя актывістак жаночага руху прайшла ў Віцебску. 80 прадстаўніц ад гарадскіх, раённых і первічных арганізацый падвялі вынікі работы і акрэслілі задачы на будучае. З падрабязнасцямі Святлана Макаева. Сёння гарадскія первічныя арганізацыі в обласці аб'ядноўваюць 15 тысяч жанчын. Яны займаюць актыўную грамадзянскую пазіцыю, прымаюць удзел ва ўсіх рэспубліканскіх акцыях і рэалізуюць цікавыя праекты ў сваіх первічках. Есть такие акции, которые мы проводим в течение всего года для женщин, вышедших из мест лишения свободы. Это круглые столы под названием «Рука помощи», и работает Центр развития семьи, где, любая женщина города может получить определенную психологическую консультацию. Там у нас работает несколько психологов. Грамадскае аб'яднанне жанчын садзейнічае рэалізацыі дзяржаўнай палітыкі па падтрымцы сям'і, гендернай роўнасці, абароне дзяцей, якія трапілі ў цяжкую жыццёвую сітуацыю. На працягу дзесяцігоддзя нязменным лідарам абласной арганізацыі была Ларыса Аленская, якая прыклала шмат намаганняў, каб аб'яднаць жанчын і рэалізаваць іх прапановы на карысць грамадства. Ну, конечно, наша работа без взаимодействия с органами исполнительной, представительной власти, без таких служб, как социальная защита, здравоохранение, образование, депутатский корпус, ну и, конечно же, средств массовой информации, ну, было бы, может быть, не столь ощутимой. Поэтому мы прежде всего, конечно же, благодарим и руководство области, которое всегда замечает наши общественные инициативы, которое поддерживает нас в профессиональной деятельности. Новым лідарам жанчын на бліжэйшыя 5 год абрана старшыня Віцебскай абласной арганізацыі Беларускага чырвонага крыжа Галіна Жаланова. Мне, как вновь избранному председателю Витебской областной организации Белорусского союза женщин, хотелось бы сохранить все то хорошее, что у нас было, приумножить, ведь накоплен замечательный опыт, который поможет в нашем дальнейшем развитии нашей женской организации. Падчас канферэнцыі таксама былі абраны дэлегаты справаздачна-выбарчай канферэнцыі Беларускага саюза жанчын, якая адбудзецца 16 снежня ў Мінску. Сёлета Беларускаму саюзу жанчын споўнілася 25 год. Святлана Макаева, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. У Віцебску школьнікі правялі дыскатэку, заклікаючы гараджан насіць флікеры. Танцавальнай пляцоўкай незвычайнага флэш-мобу стала плошча Перамогі. Ініцыятарамі выступіла абласное ўпраўленне дзяржаўтаінспекцыі. Праблема са святлоадбіваючымі элементамі ў асенне-зімовы перыяд стаіць востра. А таму вартавыя дарожнага руху выкарыстоўваюць розныя спосабы, каб звярнуць увагу пешаходаў на неабходнасць абазначаць сябе флікерамі. Тэму працягне і Віктор Праліч. Девятиклассник Сергей Мазин, як і некалькі дзясяткаў яго равеснікаў, якія сабраліся на плошчы Перамогі, правілы дарожнага руху ведае на зубок. Асновам вучыць не толькі ў школе. Час ад часу Сергей самастойна зазірае ў збор правил, пакуль яго цікавіць тыя пункты, што тычацца фликеров. Некоторые люди не понимают, что нужно носить фликеры. А наша группа может помочь им, чтобы понимали, как дети, так и взрослые должны делать. Я хочу, чтобы людей поменьше сбивали, и они были видны на дороге. Незвычайная дыскатэка, якая сабрала некалькі дзясяткаў танцораў, у Віцебску праходзіць упершыню. Асноўны атрыбут – флікер. Гэта тут светлоадбіваючы элемент, толькі аксессуар. На дарозе ж рэч, якая можа выратаваць жыццё. На молодежь смотрят все остальные, подтягиваются к ней. Это современность наша. Поэтому, естественно, мы постарались привлечь молодых людей. Цель этой акции – пропаганда использования световозвращающих элементов. Мы призываем к тому, чтобы все абсолютно использовали световозвращающие элементы. Это современно, это безопасно, это необходимость. Профилактычныя мерапрыемствы падобнага характару ДАІ в области праводзяць рэгулярна. Дарэчы, аб мерах і не толькі. Сёння ішла размова ва ўпраўленні абласнога ведомства на чале з намеснікам начальніка рэспубліканскага ДАІ Андрэем Чарняўскім. Палкоўнік міліцыі даў сваю ацэнку работы калег.
Дорожно-транспортная обстановка в регионе Витебской области довольно сложная, но она контролируемая. И думаю, те меры, которые предпринимаются руководством УВД Витебской области, руководством управления ГАИ, они правильные. Ну, где-то какие-то моменты будут откорректированы управлением ГАИ МВД. Контроль дорожной обстановки – основа основ работы Державтоинспекции. Однако, наколькі эффективный ці неэффективный яна будзе, у большасці залежыць ад самих удзельнікаў дорожного руху – и пешехода, и водителя. Виктор Праліч, Александр Прыстаўка, Ян Пчэльнікаў, навіны Витебск. А вось у ратаўнікоў зараз свой клопат. Аматары зімовай рыбалкі. Ранняя і малаабдуманая зімовая рыбалка ледзь не каштавала жыцця 26-гадоваму жыхару Вітебска. Аматар падлёднай лоўлі рыбачыў на возеры Лосведа у 40 метрах ад берага, дзе і праваліўся ў палонку. Відавочцам здарэння стаў яшчэ адзін рыбак, які патэлефанаваў ратаўнікам. Аператыўна на месца трагедыі прыбылі работнікі пажарнага аварыйна-выратавальнага паста Вітебскага аддзела па надзвычайных сітуацыях. Яны выцягнулі пацярпелага на бераг. На шчасце жывога, але падобныя выпадкі і часта са смяротным зыходам здараюцца кожны год. Аматары зімовай рыбалкі грэбуюць элементарнымі правіламі засцярогі. Супрацоўнікі МНС нагадваюць, на лёд нельга выходзіць, пакуль яго таўшчыня не дасягне 7 сантыметраў, а на вуліцы не ўсталюецца стабільнае марознае надвор'е. Выстава знакамітых экспрэсіяністаў і святочны канцэрт у Віцебскай вобласці працягваецца латвійскі сезон. Культурны форум прысвечаны Дню незалежнасці Латвійскай рэспублікі. У канцэртнай зале Віцебска асобна адзначылі дзень Даўгавпілса. Там жа адкрылася і персанальная выстава сусветна вядомага мастака Валдзіса Буша. На вернісажы пабывала і наш карэспандэнт Настасья Броўка. Яркія фарбы, абстрактныя вобразы і шмат экспрэсіі. З першага позірку ў гэтых карцінах складана ўбачыць пейзажы ў звыклым уяўленні. Аднак гэта толькі першае ўражанне. Варта проста уважліва прыгледзецца, і філасофія экспрэсіўнага Валдзіса Буша становіцца зразумелай нават прыхільніку класічнага жывапісу. Работы гэтага знакамітага мастака выстаўляліся ў многіх краінах свету, а вось у Вітебск прыехалі ўпершыню. Он сам по себе являлся экспрессионистом, да, но его интересовали разные темы, но, как мне кажется, больше всего увлекала его природа. И видение природы у него было своеобразное, и то, что показано в этих картинах, я думаю, что мы тоже будем воспринимать их по-своему. Очень много желающих, которые хотели бы приехать, потому что Витебск славен со своими художниками. Я не говорю только о Шагале, но и нынешними художниками, которые готовы принять своих коллег из Латвии. Традыцыйна латвійскі сезон у Вітебску праходзіць у лістападзе. Уже больш за 20 год наша вобласць сустракае гасцей з суседняй краіны. У гэтым годзе акцэнт зрабілі на выяўленчым мастацтве. Выставы, знаёмствы з майстрамі і калекцыямі, якія шырокай віцебскай публіцы невядомыя. Если есть сотрудничество в искусстве, культуре, она рано и поздно перерастает и на инвестиционном обмене, сотрудничество в экономической сфере. Я очень рада и думаю, что это обязательно состоится и уже бывает. Сотрудничество в дальнейшем, потому что начинается период приграничных проектов. Да, мы хотим создать у себя даже центр информации Латвии и Белоруссии в городе Даугавпилсе, чтобы эти связи были не только в культуре, но и в образовании, в спорте, в предпринимательстве, так как в Даугавпилсе создаются специальные экономические зоны, да, то есть бизнес-парки и индустриальные зоны, поэтому мы, конечно, хотим, чтобы предприниматели тоже могли активно сотрудничать с нашим городом, с Латвией, да, поэтому это очень хорошо. Дні культуры Латвіі ў Віцебску працягваюцца. Наперадзе яшчэ шмат цікавых падзей. Так, 17 лістапада ў мастацкім музеі адкрыецца выстава работ мастакоў Юрмалы, а 22-го адбудзецца прэзентацыя твораў з калекцыі Рыжскага музея дэкаратыўнага мастацтва і дызайну. Настасья Броўка, Леонид Табола, Кирилл Кайсберг. Навіны Вітебск. У тэатры «Лялька» з нагоды 70-годдзя ўшанавалі заслужанага дзеяча мастацтва ў Беларусі мастацкага кіраўніка тэатра Віктара Клімчука. На бенефісе паважанага юбіляра пабывала Святлана Макаева. Ад самага парога тэатра гасцей сустракалі вясёлыя месцічы вёскі Сімонавічы, што на Брэшчыне, радзіме Віктара Клімчука. Запальнымі прыпеўкамі і прысмакамі стваралі яны настрой свята. Чаго толькі тут не было, і кілька ямелева шчасця, і бульба-скарб, і бутэрбродзікі дапытлівы слонік.
Усё, што так ці інакш звязана з назвамі пастаўленых спектакляў. Побач ладзілось прадстаўленне «Лялькі праз усё жыццё», прысвечанае творчаму шляху Віктора Клімчука, чалавеку, які стварыў гэты тэатр і аддана служыць яму. И сегодня уже невозможно отделить Витебск от Климчука от Витебска. Прекрасный режиссер, замечательный руководитель, душа коллектива, по большому счету создана действительно настоящая театральная семья в прямом и переносном смысле. Человек, который делает настоящие праздники как для взрослых, для детей. С 1992 года Віктор Клімчук ажыццявіў на сцэне лялькі каля 60 арыгінальных пастановак для дзяцей і дарослых гледача. Яго вопыт, талент аказаў неацэнны ўплыў на творчае станаўленне артыстаў тэатра. Гэта мой асноўны, галоўны рэжысёр. Усё, што я зрабіла ў сваім жыцці як актрыса, гэта зрабіў са мной ён, я з ім. І таму гэта не толькі яго свята, гэта свята наша. Віктор Клімчук адзначаны шматлікімі ўзнагародамі. Ён ажыццявіў шмат пастановак не толькі ў сваёй ляльцы. Таленавіта правёў рэжысуру спектакляў у іншых тэатрах краіны і далёка за яе межамі. Віншавальны капуснік захапіў гумарам, крэатывам. Зала не змаўкала апладысментамі. Такое свята адпавядала таленту, чалавечнасці, творчаму шляху юбіляра. Я бы шел именно таким путем, именно работаю в театре, именно в театре кукол, не хочу в другие театры. Именно вот так, как я прожил свою жизнь. Я бы так и жил. Віктору Ігнатавічу споўніла 70. Ён поўны творчых задум і ідэй. Для іх увасаблення ёсць падтрымка любімай жонкі, таленавітых сыноў, унукаў і цудоўнай сям'і віцебскіх лялечнікаў. Святлана Макаева, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. У Віцебску прайшла адкрытая абласная спартакіяда сярод людзей з абмежаванымі магчымасцямі «Віцебская надзея». Турнір сабраў шмат новых удзельнікаў з Мазыра, Гомеля, Магілёва, Оршы і абласнога цэнтра. Гэтыя спаборніцтвы сталі сапраўдным святам і адначасова выпрабаваннем для удзельнікаў. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Місурагіна. Сёлета спартакіяда ладзілася ў 11 раз. За гэты час на турніры з'явіліся старажылы, якія не прапусцілі ніводных стартаў. Між тым «Віцебская надзея» пашырае геаграфію, адкрывае новыя імёны спартсменаў, якія імкнуцца паспрабаваць свае сілы ў інваспорце. Упершыню ў спартакіяде прынялі ўдзел каманды з Мазыра и Гомеля. Сюда, в Витебск, мы приехали из Гомеля первый раз, принимаем участие. В Гомеле у нас такого массового мероприятия еще не было. Поэтому будем присматриваться, возможно, в скором времени проведем у себя такое массовое. Сёлета арганізатары вырашылі прыўнесці навізны ў праграму спаборніцтваў. Пасля ўрачыстага адкрыцця удзельнікаў спартакіяды чакала канцэртная праграма, якую падрыхтавалі аматарскія калектывы абласнога цэнтра. Эти соревнования – это, можно сказать, не соревнования, а праздник спорта для людей, которые передвигаются на инвалидных колясках, чтобы они зарядились здесь позитивными эмоциями, и этих эмоций хватило для совершения побед в доме, в семье, в любви, в учебе, в работе и до следующих соревнований. То есть это позитивный заряд эмоций, который хотелось подарить всем окружающим. Нету людей, которые чем-то обделены. Мы все с ними равны. И посредством физической культуры, посредством таких вот мероприятий, которые проходят сегодня, мы все приобщаемся к всемирному олимпийскому движению, целью которого является популяризация активного и здорового образа жизни. Абмежаваныя магчымасці гэта не пра тых, каго сабралі віцебскія надзеі. Гэта людзі, якія актыўна займаюцца фізкультурай і спортам не толькі на аматарскім, а і прафесійных узроўнях. Віцебская спартакіяда дае магчымасць сустрэцца, падзяліцца навінамі і пазмагацца ў розных відах спартыўнай праграмы. На гэты раз удзельнікі аспрэчвалі лідарства ў настольным тэнісе, шахматна-шашачным турніры, спаборніцтвах па дарце і фігурным кіраванні коляской. В каких-то видах тренировались, в каких-то нет, потому что нету возможности, так сказать, спортзала, трудно добраться, другой раз бывает, и сейчас зима, конечно, погодные условия, ну, по мере возможности тренируемся. На гэты раз тон задавалі гаспадары спартакіяды. Дзве віцебскія каманды, Асацыяцыя інвалідаў-калясачнікаў і Беларускага таварыства інвалідаў падзялілі два першыя месцы, а бронзавыя ўзнагароды заваявалі на вершкі турніру каманды з Мазыра. Удзельнікі «Віцебскай надзеі» дамовіліся абавязкова сустрэцца ў наступным годзе. Сергей Місурагін, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск.
У наступны раз Вольга удзельнікі віцебскай надзеі плануюць сабрацца летам і правесці спартакіяду на легкаатлетычных дарожках віцебскага ЦСКА. Упэўнены, гэтая сустрэча таксама трапіць у аб'ектывы нашай відэакамеры. А цяпер давай звернемся да спаборніцтваў прафесіяналаў. Каманды Віцебскай вобласці на наступным тыдні чакае напружаны графік сустрэч. Інтрыга ў футбольным розыгрышы захоўваецца да апошняга тура. Балельшчыкаў цікавіць, як выступіць іх каманды. Ці зможа футбольны клуб «Віцебск» заняць 6-й радок у турнірнай табліцы, а Новаполацкі «Нафтан» захаваць прапіску ў вышэйшай лізе. Усё стане вядома ў гэтыя выхадныя. Таксама прыйдзецца пастарацца і баскетбалістам, валейбалістам і хакеістам. Іх чакаюць выязныя паядынкі. Пачну з футбольнага першынства. У нядзелю 27 лістапада ў 26-м чэмпіянаце Беларусі па футболе будуць расстаўлены ўсе кропкі над «і». Зразумела, што мясцовых балельшчыкаў цікавяць вынікі выступленняў сваіх гарадскіх каманд. Новаполачане сустракаюцца з гродзенскім «Нёманам». Сапернік, як і «Нафтан», знаходзіцца ў ніжняй частцы турнірнай табліцы, у небяспечнай блізкасці ад зоны вылету. Такім чынам гродзенцы і новаполачане будуць разлічваць толькі на асабістыя сілы. У паядынку Віцебска і брэсцкага «Дынама» ўсё таксама празрыста. Каб заняць 6-е месца падапечным Сергея Ясінскага, неабходна выйграваць і не залежыць ад выніку сустрэч канкурэнтаў. І наадварот, няўдача можа змясціць нашых землякоў на некалькі радкоў уніз па турнірнай лесвіцы. А зараз да спраў баскетбольных. Віцебскі «Рубон» 25 і 26 лістапада правядзе два выязныя паядынкі супраць Гродна-93. Аналіз папярэдніх сустрэч паказвае, што віцебляне маюць мізэрныя шансы разжыцца ачкамі ў гэтых супрацьстаяннях. Гродзенцы ўпэўнена ўзначальваюць турнірную табліцу і не прайгралі ніводнай сустрэчы. Рубонаўцы, наадварот, толькі пасля шэрагу няўдач змаглі набраць першыя ачкі ў чэмпіянаце. А вось шансы валейбольнай каманды «Марка ВДТУ» у выязной серыі супраць Магілёўскага валейбольнага клуба выглядаюць больш пераважнымі. Каманды суседзі па турнірнай табліцы. Магілёўчане толькі на адну перамогу апярэджваюць нашых землякоў. А значыць, сапернік па сілах для падапечных Міхаіла Ханяка. Матчы пройдуць у Магілёве 26 і 27 лістапада. Хакейныя дружыны Віцебскай вобласці таксама атрымаюць у сапернікі не самыя моцныя клубы лігі. 24 лістапада Віцебск сустрэнецца з Магілёвам, а «Хімік СКА» з Брэстам. Праз 2 дні нашых хакеістаў чакаюць супрацьстаянні на пляцоўках у Брэсце і Магілёве. Сёння ў нашай праграме мы расказалі пра самыя важныя і цікавыя падзеі, якія адбываліся ў вобласці на працягу 7 дзён. Але, Вольга, ёсць яшчэ адна тэма, якую нельга пакінуць у баку. Ты хочаш пагаварыць пра надвор'е? І не толькі. Сёлета сіноптыкі абяцаюць марозную і снежную зіму, а значыць, хітом сезона будуць валёнкі. Старадаўняе рамяство шапавалаў адраджаюць у вёсцы Азёркі Бешанковіцкага раёна. Майстэрствам вырабу абутку тут валодае амаль кожны жыхар. Подкладаем больше, чтобы это толще подошелку было, чтобы теплее было ножкам. Жыхарка вёскі Азёркі Валянціна Дашкевіч упэўнена, зімой абутак з натуральнай воны па-за канкурэнцыі. Рамяство навучылася яшчэ ў маладосці і зараз на майстар-клас да вопытнага шапавала прыходзіць з усёй акругі. Это работа тяжелая, очень тяжелая. И не скоро, это все надо, время много, терпения надо, однако мы привыкли. Майстэрствам валення ў гэтай мясцовасці валодае амаль кожны, так павялося спрадвеку. Тэхналогія вытворчасці традыцыйная, перадавалася з пакалення ў пакаленне. Як і шмат гадоў таму, усё робіць уручную. Майстры кажуць, такія валёнкі не зносіць нават за некалькі сезонаў. Надо внутри все расправить, чтобы не было морщин. Ігор Місевіч шапавал у 4-м пакаленні. Сваю першую пару валёнак вырабіў больш за 20 гадоў таму. Зараз над новай зімовай калекцыяй працуе разам з жонкай. Сумесны рэкорд 10 пар за тыдзень. И смотрим в фунтиках. Вот с этого получится один детский валеночек, где-то 16-17 размер. Точно так же второй. Вот здесь, видите, получается немножко больше. Отсюда нужно оторвать. Валёнкі ручной работы, рассказывают шапавалы з азёра, карыстаюцца попытам за мяжой. Ёсць і пастаянныя пакупнікі са спецзаказам 47-го памеру. Под такую пару майстар спецыяльна вырабіў драўляныя колодки. Сегодня делаем один, потом ставим его в печку. Он сохнет, а завтра делаем второй на те же колодки, чтобы одинаковый размер был. Никаких добавок красителей ничего нет. Валёнкі ўжо хіт продажу, бо сіноптыкі прагназуюць марозную снежную зіму. Месцічы жартуюць, што жывуць побач з сапраўднымі дызайнерамі і кожны вечар ладзяць дэфіле ў аўтарскім абутку. Віктор Праліш, Марына Романовская, Александр Петровецкі, навіны, Бешанковіцкі раён. Мода на валёнкі не адыходзіць каторы дзесятак гадоў, як спадзяюся, і мода глядзець мясцовыя навіны.
Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». У наступную нядзелю таксама будзем падводзіць вынікі тыдня. Усяго добрага і да сустрэчы.